Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі за яе межамі. Ну і я рады вітаць у нас у студыі Віталя Цыганкова, палітычнага аглядальніка, аналітыка. І тым больш я за сёння маю такую, ну, у мяне місія, фактычна можна сказаць, што я не толькі віншую вас усіх з днём, калі вярнуліся в Беларусі і былі прынятыя у якасці дзяржаўных нацыянальныя сімвалы, але і вось такі дзень, калі я перадам Віталю Цыганкову, майму сябру і аднакурсніку, чарговае пацверджанне таго, што ён з'яўляецца адным з лепшых журналістаў Беларусі. Гэта чарговы раз, сёмы раз, здаецца, сёмы раз ён пераможца у конкурсе журналістаў «Вольнае слово». Так вось, за перамогу у номінацыі «Найлепшая аналітычная відэапублікацыя». Не зря ж я кажу палітычны аналітык. Таму віншую яшчэ раз, Віталь. Дякую вялікі, это вручалася вільна, я па пэўных прычынах з дакументамі не мог прыехаць, вось, але, ну, сапраўды рад, бо звычайна мне, раз уж ты сказаў, што сапраўды было 7, это 7, звычайна давалі за блогі на свабодзе, а тут за фільм, так што я уже в нейкім статусе, можаш прысляць мне як рэжысёр фільмаў. Ну, это на самой справе такі відэасюжэт вялікі, где, ну, я аб'яднаў все галасы, якія гучалі в праекце Светкі Лукашэнкі, відэапраект, і пра 94 год, і пра наш час, і, конечно, вельмі рад, як я спортсмен весь, и все, ну, аматор спорту. Вот Джордан был чемпионом 6 разов, вот я уже 7. А ты уже 7, да? Жена вот лепш за Джордана. Добра, давай тады да палітычнай аналітыкі, калі уже ўсё ж таки тут мы тебе узнагародзілі нават за лепшую аналітычную відэапублікацыю. Давай пачнем с твоей любимой тэмы, звязанай с ЗША, палітыкай і дачыненні да Беларусі, з беларускім тачэннем. Слухай, у тебе склалася, ну, нейкае бачанне таго, што ж усё ж такі насамрэч, чым цікавіць Трампа, Лукашенко, Беларусь і адносіны з Беларусю. Навошта яму вот гэтае ўсё? Ну, тут некалькі аспектаў, і, ну, думаю, не страшна, калі мы будзем паўтарацца, што ў нейкіх эфірах ці я, ці твае іншыя удзельнікі гаварылі, у кожнага свае думкі, і часам яны, как это кажуць, разумныя людзі думаюць часам в адных накірунках, нічога страшнага, калі тут такі эфект адбудзецца. Ну, безумоўна, гэта ёсць пэўнай, ну, палітычнай, ну, калі не перамогай, то удачай, вось, з пункту гледжання Вашынгтону дабіцца вызвалення палітвязняў. Раз, два, тры партыі, і кожны раз гэта все-таки, ну, і Трамп піша свае твіты, і яго адміністрацыя таксама гэта адзначае. Я бы не пераацэньваў тую ж такую сцэнічнасць палітыцы, калі кажуць, вось недавно, дарэчы, літаральна учора паслухаў інтэрв'ю Мікола Дзядка, і ён якраз кажа, што, ну, таксама я уже думаю, што можа быць там занадта ўсё цынічна, але не. Маральныя катэгорыі застаюцца нават у адміністрацыі Трампа. Я думаю, яны дастаткова істотныя, то, што Амерыка павінна вось дабівацца такіх рэчаў, вызвалення палітвязняў. І гэта адзін аспект. Другі аспект, ну, палітычная нейкая удача, з улікам то, што мы все кажам, і это, напэўна, з'яўляецца, там, душу залезці нельга, но, напэўна, з'яўляецца праўдай, што Трамп хацеў бы Нобелевскую прэмію. Тут не толькі то, што он прымірае розныя дзяржавы, і дэ-факта гэта ёсць розныя канфлікты, ён супакоіў уже за гэты год, но вось вызвалення палітвязняў таксама можа быць, ім успрымаецца і его адміністрацыя як такая, ну, скажем, внёсак в эту патэнцыйную капілку на будучую Нобелевскую прэмію не в этом годзе, так наступным і так далей. Ну, а трэці аспект, можа, больш важны, гэта, канешне, ну, нейка Лукашенка цікавіць ЗША в якасці, ну, сапраўды знаўцы, некага знаўца Пуціна. Тут я прывёў калісьці такую метафору, здаецца, па ім эфіры, што як сакратарка, вось, якая ведае пра звычкі гэтага госця. Я недавно эту ж эпітет прывёў в сваім інтэрв'ю газеце «Выборчай», не так давно выйшла. І, ну, сапраўды, нейкія рэчы, якія Лукашенко, можа быць,
не кажа на публіку, а кажа там амерыканцам, мы ж ведаем яго такую звычку. Ён жа любіць з кожным суразмоўцам казаць то, што ім падабаецца. Я думаю, амерыканцам ён расказвае пра то, як ён на самой справе там пабойваецца Пуціна, які той, ну, магчыма, там страшны сур'ёзны чалавек. Это ж ужо не просто мои інсінуацыі, а мы ж ведаем в успамінах Болтона, ну, аднаго з дзеячаў мінулай адміністрацыі Трампа, той расказваў пра сустрэчу з Лукашэнкам і як Лукашенко ему гаварыў пра Пуціна. Менавіта ў такіх тонах, што Россия страшная, Путін там страшны чалавек, і глядзіце, вот Беларусь, этот балкон, трэба ее адарваць ад России. Ну, фактычна, я думаю, прыблізна тое ж самае. Ён можа быць больш асцярожна, но гаворыць амерыканцам, каб, па-першае, падвысіць сваю значнасць, ну, а амерыканцы это слухаюць і думаюць, о, важная інфармацыя, трэба яшчэ раз з ім пазваніць, сустрэцца, можа, он што-нибудь яшчэ раскажа пра сітуацыю вакол вайны ці з Пуціным, што нам будзе вельмі карысна. Вот, я думаю, пералічыў асноўныя такія стратэгічныя інтарэсы. Як ты думаеш, наколькі ўсё ж такі прысутнічае момант такого спадзеву адарваць Лукашенку ад Пуціна, Беларусь ад России і увогуле вось гэты зрабіць бяспечным для гэтага рэгіёна гэты беларускі балкон умоўны? Я думаю, тут два аспекта: тактычны і стратэгічны. Стратэгічна такое жаданне, думаю, ЗША заўсёды ёсць. Гэта, ну, супадае з іх стратэгічнай палітыкай, вот наконт і былых постсавецкіх краінаў адарваць іх далей ад России, наконт тым больш усходняй Еўропы. Тут ёсць і самыя лепшыя саюзнікі ЗША, Польша і краіны Балтыі, якія гэтага просяць і хочуць. Вось. І в стратэгічных падыходах, я думаю, гэта все безумоўна ёсць. Іншая справа, што ёсць канкрэтная тактычная сённяшняя сітуацыя. На зараз яны бачаць, што гэта такая фінляндызацыя Беларусі пакуль немагчымая. І ад ступені залежнасці Лукашэнкі ад Крымля, і з-за таго, які характар рэжыму беларускага. Хаця тут яны, канешне, хацелі бы дарваць і нават не зрынаючы рэжым, умоўна скажем. Калі ўж не ўдаецца его зрынуць, то хацелі бы нейкімі пернікамі адарваць, і нават пры дыктатарскім рэжыме, можа быць, зачыніўшы на гэта пэўным сэнсе вочы, як это робіцца, напрыклад, дачыненне да Азербайджана. Ну, наш сукін сын. Да. Ну, Азербайджан больш там блізкі прыклад і падобны, дзе сядзяць палітвязні і ніхто пра іх не хвалюецца. Вось. Ну, вот і пакуль яны бачаць, што это нереальна, і не раздражняюць ні Маскву, ні Лукашэнку гэтымі, скажем, патрабаваннямі, заскокамі, там, наскокамі. Калі, ну, прыязджаў той же Помпео у 2020 годзе, в студзені ці ў лютым, і нават там пашлі канкрэтна, і ўжо амерыканская нафта паплыла ў Беларусь, і адзін з амерыканскіх чыноўнікаў дзярждэпартамента тады заяўляў, што Беларусь, яна з'яўляецца часткай антырасійскага муру разам з Украінай, Малдовай і, па-мойму, Грузіяй. Вось такой вот ланцужок. То цяпер, конечно, такія заявы не робяцца, такія спробы не робяцца, паколькі яны бачаць, што гэта пакуль неверагодна і контрпрадуктыўна, і яны гэтым могуць раздражніць і Лукашэнку, і Крэмль, таму яны на гэтым сваім трэку вызвалення палітвязняў рашаюць пакуль такія пытанні адрыву Беларусі не ставіць. Я так разумею. Слухай, ну, пытанне таго, наколькі вось Трамп сваімі тэлефанаваннямі Лукашэнку, там, ввогуле перамоўным працэсам гэтым падвышае там ці ўзмацняе легітымнасць апошняга, ну, можа быць, пакінем. У мяне сумнеўна. Легітымнасць, можа, і не падвышае, але падвышае суб'ектнасць. Калі раней там казалі, што, ну, беларускае пытанне вырашаць, это ж трэба праз Маскву, праз Пуціна ўжо фактычна да гэтага дайшло. Зараз бачым, што не, суб'ектнасць падвысілі, а падвышаецца суб'ектнасць, падвышаецца вось гэтая ўжо на мяжы, якая стаіць незалежнасць і суверэнітэт Беларусі, на мяжы знікнення, падвышае і как бы вот гэтыя моманты. І тут узнікае такая спрэчка, вечная спрэчка. Да, супадзенне інтарэсаў. Ты словамі Станіславовича заговорил. Ну так ікона, ну що ж, як это? Не, я просто смеюся, што я сваім такім апошнім допісе якраз на гэту палітычную тэму, калі ацэньваў вызваленне палітвязня, там у меня такія словы былі, што я тут в дадзеным канкрэтным аспекце магу пагадзіцца з Зіновым Пазняком, што са мной, ну, на жаль, даволі рэдка апошнім часам бывае. Давай ты пашыр вот гэтую думку. Сапраўды гэтыя дзеянні, перамовы, там, тэлефанаванні, яны
как бы можа быть працуюць на узмацненне незалежнасці і суверэнітэта і ці сапраўды у дадзеным выпадку інтарэсы супадаюць, вот скажем, нас дэмакратычнага асяродку і рэжыма. Нас і рэжыму я б не сказаў не, але ну скажем, вот інтарэс падвышэння суб'ектнасці, ці можа быць, ці правильно тут і атаясамліваць это з незалежнасцю і суверэнітэтам, напэўна, да, тут ёсць такі ланцужок, і я калісьці пісаў такі блог, які там цытавалі Лукашенко як гарант пагрозы незалежнасці Беларусі. Ну, абыграў эту фразу, што гарант суверэнітэта, гарант там незалежнасці, ён гарант пагрозы. Пакуль ён ёсць, его прарасійская палітыка, ён весь час эту пагрозу і паглыбляў. Менавіта дзякуючы сваёй палітыцы. Але заўсёды ж бываюць моманты, калі ён адчувае, што гэта занадта, ён кіпцюрок там залез занадта глыбока, нос его. І это было і там пасля 15-го, да, калі ён развіл сваю эту лібералізацыю там двукосіці без і, ну, во всяком разе, нармалізацыю адносінам з Захадам з 15 по 19 по 20 год. Вось. І зараз, безумоўна, ён адчувае, што трэба падвышаць сваю суб'ектнасць, бо ён, ну, нікім там не прымаецца на захад ад Беларусі і гэтак далей, і занадта вялікая залежнасць Расіі. Ён, конечно, хоча вот лавіць самых вялікіх геапалітычных, ведаеш, рыбін на гэтым полі. Вот ён Кітай і ЗША. Ён, так сказаць, з Еўропай, яна такая кшталту дробязь, тут тым больш яна не ідзе на саступкі, но ён, значит, мы пойдзем туды, дзе прымаюць. Вось ён, конечно, даўно займаецца этим кітайскім трэкам, і вось тут амерыканскі. Ну, гэта падвышае аб'ектыўна суб'ектнасць Беларусі, што ёсць такая краіна, што тут нейкія ідуць раз з ёй там, умоўно скажем, нават Валер Карбалевич калісьці у нас на Свабодзе пісаў такі блог, ну, кажа, ну, думка ясна, што такая банальная, але працытую яго, бо это апошні раз он пра гэта пісаў, што нават візіт там Пуціна ў Беларусь, ён как бы, ну, сведчыць пра незалежнасць Беларусі, існаванне як незалежнай краіны. Ведаеце, уже даводзіцца радавацца і гэтаму, калі няма сапраўды самастойнай палітыкі, ёсць вялікая залежнасць, то калі ўжо мы ставім пытанне так пра канчатковае знікненне, то тут прыходзіцца радавацца вось такім рэчам, як падвышэнне суб'ектнасці праз перамовы там з амерыканцамі, праз паездку в Кітай, пра што кажуць такія людзі, як там, ну, Мацукевіч, Кавалевскі, яны вот былыя дыпламаты, яны якраз успрымаюць вот все гэты, што мы крытыкуем там паездкі в Кітай, успрымаюць менавіта як нейкае падвышэнне, ну, такой, ну, суверэнітэту Беларусі, выхад её на такой міжнародны арену, хаця бы усходнюю, тое, што, ну, не дазволіць, скажем, калі б раптам каму в Расіі прыйшла такая думка, вот уже гэтыя шырокія міжнародныя сувязі, ну, таварыш Сі не дазволіць свайму сябру Владзіміру захапіць свайго сябра Александра. Я бы не сказал, что это зусім уже смешно. Нешта гэтаму ёсць, конечно, логика. Ніхто не будзе захопліваць. Сябар Александр просто сам сольется с сябром Владимиром в экстазе. Аб'яднанне двух дзяржаў. Ну, ёсць размова пра абсалютна звязаную, да, палітыку і, ну, пра расійскую звязаную з Крымлём, але ёсць размова пра то, што мы ўжо кажам, ну, пазбаўлення, канчатковая анексія, пазбаўлення суверэнітэта з пункту гледжання прыбыцця расійскіх войскаў. Вось супраць гэтага, да, нейкія, скажем, адносіны з Амерыкай, адносіны з Кітаем на гэта працуюць, каб гэтага не адбылося. Такім чынам, ўсё ж такі, вот калі казаць пра вот гэта супадзенне... Знаешь, я весь час з аднаго боку, з іншага боку, часам крытыкуюць. Што вы, скажы вот конкретно, да, скажи там, конкретно. Этот дурак, этот козёл, гэта тут правда, тут, а ты вот там з аднаго боку, з іншага боку. Я вот аналізую. Ты аналізуй, але сказаць, хто дурак, хто козёл, как твоімі словамі калі карыстацца, то таксама вот было б недрэнна. Усё ж такі, вяртаючыся да гэтай тэзы, якую агучыў і Зенон Станіславович, і якую я чытаў таксама, ты ў пэўным сэнсе падтрымліваеш. Усё ж такі супадзенне інтарэсаў, і ў дадзеным выпадку мы гаворым не супадзенне там інтарэсаў ЗША, там Вашынгтона і Мінска, а дэмакратычнай супольнасці, нацыянальна арыентаванай часткі беларускага грамадства і рэжыма. Яно ёсць німа? Ну, слухайте, калі рэжым будзе ставіць пытанне, што мы хочам абараніць там свой суверэнітэт ад нападак Расіі, ну, умоўна скажем, як тады людзі з нашага боку могуць нейкім чынам выступаць супраць гэтага? Это ж весь час была барацьба, ну, в Беларусі супраць двух рэчаў. Па-першае, супраць Лукашэнкі, па-другое, супраць залежнасці ад Расіі.
Ну і калі Лукашенко пачынаў там свае выбрыкі, нейкія войны з Расіяй, то весь час паставала пытанне, ну робіць это он правильно ці не, маецца на увазе, ну зараз-то пасля 20 ввогуле пра штосьці такое разважаць, ну калі чалавек сажае тысячамі людзей, забівае, што ён штосьці робіць правильно. Ну але калі ну не карыстацца логікай, што фашысты таксама штаны насілі, то все-таки трэба адчуваць нейкія адценні. Так, і калі ж ты так ставіш пытанне, я кажу, нет, такого полного супадзення не можа быць і няма. Ну, але нейкія, калі дзеянні спрыяюць аб'ектыўна падвышэнню суб'ектнасці Беларусі, то во всяком разе іх так і трэба ацэньваць. Я не буду говорить, трэба іх там падтрымліваць, не, я бы ніколі ў жыцці нічога, што робіць Лукашенко, не падтрымліваў і до 20-го, і зараз. Просто я казал, што в рамках ацэнкі, аналізу нейкіх дзеянняў, ну, нельга говорить, его и так полно грехов, что он там съедая детей там на снеданок. Это будет неправда, неадекватно. Хапая, за что и так его, скажем, не успрымаць як нормальная политика. Але, калі некие дзеянні прыводзяцца падвышэнню суб'ектнасці Беларусі, я вымушаны гэта канстатаваць. Ведаеш, я не памятаю, каму гэта зараз вось гэтыя словы прыпісваюць, ці гэта Статкевич сказаў, вот калі ехаў у аўтобусе яшчэ да мяжы, ці хтосьці іншы, выбачай, не памятаю, але калі вот просто вот ехала апошняя група, дзе 38 было беларускіх менавіта палітвязняў, ну і там 14 замежнікаў, прагучалі словы такія: вывозяць патрыётаў, з кім ён там застанецца, бедная Беларусь. Ну это сапраўды так. Мало того, что да гэтага шчамілі усіх нацыянальна арыентаваных людзей, якія гатовыя адстойваць і абараняць суверэнітэт, незалежнасць Беларусі, то зараз іх не проста шчэмяць, іх ввогуле выганяюць з Беларусі. І з кім ён застанецца? З губазікам, у якога партрэты ў кабінетах Пуціна вісяць? Ну, гэта такая... С Грышем Азаронком, который кричит: дядя Вова, приди спаси. Такая вечная трохи тэма, якая лояльнасць там, да, у беларускіх, умоўно скажем, силовиков і астатніх, она про лукашэнкаўская, ці она про расійская. Яна в дадзеным выпадку двойная. І такая. Але як будзе, калі пытанне будзе пастаўлена рубам, ну, Лукашенко, то бок альбо вы за Лукашенко, альбо за Россию, вот перед этими силовиками, Лукашенко робіць все, каб не такое пытанне не паўставала. Вось заважце, гледачам кажу, пасля гэтай чарговай, значит, сустрэчы з амерыканцамі, и я писал, там же уж прибачно, приходится сетовать, что чаму вот это все пакуль не выкликае абурэнне ў Москвы, и Лукашенко все робіць, каб не выкликала, пакуль у Москвы свой трек с американцами. Перамовы з Вашингтоном. Да, с Трампом, да. А гэта першы. Ён кажа, ну я ж як і вы дамаўляюсь з Трампом то, што на абодвум карысна, а по-другое, кожны раз пасля нейкага кроку, умоўнага кроку у бок захаду, ён абавязкова што-нибудь зробіць максімальна прарасійскае, раздавліваць в абдымках, і мы што бачым праз некалькі дзён, ён сустракаецца з калабарантам, губернатором какой области там? Херсонской области, прозвище смешное, все забываю, хоть писал. Лайна. Сальдо, вот Лайна мне подалось, нет, не Лайна, Сальдо. Ну, близко, Сальдо, да. Плюс-минус, да. И это ж таксама нейкі новы крок. Ён ніколі не гаварыў такія заявы: я сустракаюсь з кіраўніком новых рэгіёнаў России. Гэта, ну, вот в ступені падтрымкі агрэсіі расійскай, гэта рытарычным сэнсе нейкі новы крок. Раней не зря, мы ж ведаем, ён там праз сілу прымала того Пушыніна, там спачатку его там Брэсце, потым уже Лукашенко, это крок за кроком. І вот тут ён вырашыў, я думаю, што пасля гэтых абдымкаў з амерыканцамі трэба зноў праявіць сваю максімальную лаяльнасць да Москвы, чтоб такого зрабіць. Вот, сустрэнусь с этим губернатором, скажу, что я прымаю гэтыя тэрыторыі. Можа быць, гэта яшчэ, как мне наш с тобой агульны прыяцель, вядомы украінскі палітолог Магда казал в інтэрв'ю Свабодзе мне, что гэта я разглядаю як крок да магчымай будучай паездкі Лукашэнкі в Крым ці в Донбас. Вось. То бок ён в этом сенсе, ну, абсолютно ідзе не просто там на расійскім накірунку, а абдымае Москву, так сказать, все больше и больше в таким вот ритаричным. И он лічыць, что, ну, боже мой, скажу нечто, сустрэнусь, что мне от этого? Риторично уже, так сказать, не тот человек, который думает про свой имидж, чего думать про то, чего давно нема. Так что, а вот нечто конкретное у меня будет вот с американцами. А тут я русским скажу черговый раз, как я их люблю и признаю все их территориальные захопы, мне от этого не убудзе.
Ну да, просто ўсё ж таки мне цікава, калі браць того ж самого Зянона Станіславовича, які вот менавіта кажа пра вось гэта супадзенне інтарэсаў. Дарэчы, і падчас сваёй апошняй прамовы ідэалагічнага гэта актыва Лукашенко пазняка ўзгадаваў, хваліў зноў, казаў: вот маладзец, вот на старости лет нарэшце понял, то поразумнеў, понял, что санкции вредят белорусскому народу. Молодец, Зенон Станиславович. Ну, тут довольно послідовно в этом сенсе Пазняк про санкции выказывается, трэба отдать належное. Да, але я тут про выказывание ўсё ж таки про супадзенне вось гэтых інтарэсаў, такое адчуванне, что там с того боку, нават калі вот мы кажем, ну вот супадзенне інтарэсаў, ну да, вот мы за захаванне суверэнітэта, незалежнасці Беларусі, яны як ад чумных. Только не с вами, только не дай это бог. Так, это у нас свой суверенитет, у вас свой, нам ваш суверенитет не потребен. Наше разумение... Наш суверенитет такие, что да. Муравьева вешальника памятник да, стоял. Да, наш суверенитет такие, ну, который не включая белорусские национальные каштоўнасці. Суверенитет як территориальный, як территория, частка русского мира. Просто асобна незалежная дзяржава, у якой будзе панаваць наш вечны Лукашенко. То бок, ну, таму я кажу, што ёсць канстатацыя, но ніякага супадзення няма. Нарэшце твой адказ на твоё пытанне адказаў. Ну, дацісну я цябе. Няма ніякага супадзення. У іх суверэнітэт это менавіта як кіраванне тэрыторыяй, каб ніхто не лез, ні Расія, ні Амерыка, дзе можна забіваць, дзе можна саджаць, дзе можна усталёўваць, так сказать, свае далёкія ад народа ці блізкія там каштоўнасці, дзе можна не звяртаць увагу на нейкія там правы чалавека, не включацца ў всякие міжнародныя структуры. Вот это іхняе разуменне. І навошта ім, як ты кажаш, патрыоты? Ну навошта? Ну, а яны, па-першае, там 30 чалавек, а тут 9 мільёнаў. Яны лічаць, што в выпадку чаго пустакмяныя беларусы пойдуць, так сказать, возьмуць, мобілізуюцца, скажем... Это за Радзіму, за Лукашенко? Ну, за Лукашенко можна прыбраць, прапаганда не такая уж тупая, скажа за Радзіму. Вось. І это ж, ведаеце, аб'яднанне вакол сцяга, это ж не на самых, ну, скажем, таких постсоветских простых народах працуе. Это в Израиле працуе вакол сцяга. Там колькі было спрэчак вакол гэтага ўрада, што все наши, асабліва наша такая больш ліберальная стужка, большасць людзей казалі, што этот урад лет не злачынны, ну Нетаньяху. Ну пачалася вайна, они зараз ну альбо замоўклі, альбо падтрымліваюць вот эту неабходнасць вайны. Вайна на заўсёды аб'ядноўвае людзей розных кіраванняў, розных накірункаў. Ну не 100%, канешне, есть некаторыя прынцыповы застаюцца, але ну реально не патрэбны ему патрыоты. Да, і тут мы пераходзім на 19 верасня 91-го года, да? Ну да. Ты же анонсовал. А то я устомился уже про Лукашенко говорить. Давай про что-нибудь хорошее. Про бело-чорно-белый сцяг. Слухай, мы про гэта паговорым, але давай мы трошечку яшчэ у мяне у стужцы ёсць вельмі выдатны глядач, слухач, які валодае ну вельмі каштоўнай з інсайдерскай інфармацыяй заўсёды па вельмі розных пытаннях. Лейба Бронштейн і піша вот ён зараз: у Лукашэнкі прамы канал да Трампа у адрозненні ад не буду цытаваць дакладна уйла Пуціна праз Кушнера, як правильно? Кушнера. Кушнер да апошняга ціха прыязджаў у Беларусь да магілы сваіх дзядоў. Хто з вас пра гэта чуў? Ніхто не чуў. Вот ты чуў? І ты... То, што Кушнер прыязджаў, но я не ведаю, один раз офіцыйна прыязджаў ён, это мы ведаем. Это мы ведаем. А ён да апошняга пастаянна ездзіў. Не, ну, на дзяды не афіцыйна, то адкуль мы можем і павінны ведаць. Да. Але, ну, я так сумнеюся, што гэта такі прям уж непасрэдны канал. Ну, калі он прыехаў штосьці, мы, можа быць, сустрэліся, сказалі. Вось, ён сказаў Трампу. Ну, Трамп як бы не абавязкова нават свайго сваяка павінен, так сказать, аўтаматычна слухацца. Вось. Не ведаю, ясна, што не выглядае пакуль, што гэты вось так канал, калі ён ёсць, штосьці такое радыкальнае прынёс і там і Вашынгтону, і Лукашэнку. Калі б ж такая, як яны сваіх твітах, такая дружба, жвачка, ну так давно б уже, пра што заяўляе Трамп, трэба 1300 вызваліць. Ён жа не непасрэдна пра гэта кажа, закладнікаў. Заўважце, Трамп пры ўсім тым так это называе, это так, я лічу, абразліва для Лукашэнкі, для афіцыйнага Менска, што вы... А хто трымае закладнікаў, давайте скажем шчыра? Ну, тэрарысты. Вот он с кем на... Мы вымушаны з тэрарыстамі вступаць в перамовы. Да.
раз закладнікі он ужил это наўмысна гэтае слово, якое абсолютно адпавядае беларускай сітуацыі. Вось і ну калі там уж такой канал, то где вызваленне тых 1300 і адразу і зняццё нейкіх там амерыканскіх санкцый, акрамя полузняцця полубелаві. Але у той же час глядзі, вот ўсё ж таки вельмі карысна, ну патрэбныя перамовы для Лукашенко, вельмі прыемныя. Сам прэзідэнт ЗША яму тэлефануе перад сустрэчай з Пуціным. Ніколі такога не было, каб прэзідэнт ЗША тэлефанаваў Лукашенко. Але у той жа бок, калі мы кажам пра вынікі вось гэтых перамоваў па вызваленню палітвязняў, што мы маем? Спісы, як высветлілася, хаця у адміністрацыі Трампа ёсць і афіцыйныя звесткі ад праваабаронцаў пра гэтых 1100 ці 1300, але ёсць афіцыйныя звесткі па гэтых людзях палітвязнях. Наколькі я ведаю, ім перадавалі яшчэ дадатковыя гуманітарныя спісы, як праваабарончыя, так і розныя іншыя арганізацыі. Наўпрост адвозілі ў Дзярждэп, і гэтыя спісы там ёсць. У той жа час, што мы бачым, спісы на вызваленне складаюць у Лукашэнкі. Хто там Церцель складае, там мукавозчык, там якога там выкрэсліў пачобута, оказывается, і ўсе астатнія. Колькасць, колькі таксама вызваляць, вырашаюць таксама яны, там Лукашенко асабіста як канечная інстанцыя. Па выніку, што ён сказаў на той же самай сустрэчы з этой ідэолагамі? Каго аддаем, таго і бяруць. І яшчэ хіхікае, там лахі гэтыя амерыканскія. То бок, як тады выглядаюць гэтыя перамовы? Наколькі яны ўсё ж таки на роўных? Хаця б на роўных, уже не кажучы пра тое, што па ідэі ўсё ж таки вось там... Не, ну, а як ты уяўляеш нейкі варыянт з любой дзяржавай, там, дадзеным в нашым канкрэтным варыянце, што амерыканцы скажуць, вось наш спіс, вызваляйте этих, кого мы скажем. Но это как бы любая іншы бок заўсёды ўспрымал бы як гэта, ну, вмешальніцтва і... Поставіць на колени. Да, і як я все мягкое слово спрабаваў падабраць, вмешальніцтва ўнутранай справы і так далей. Такога не бывае, по-моему. Вось. Так что ясно, что гэты амерыканцаў ёсць спісы, безумоўна, какого яны хацелі б, і самы галоўны весь спіс афіцыйны там палітвязня, вот там 1100-1300. І ну але я 100 разоў казал у розных, тым ліку з табой в эфірах, калі пачалося з зімы фактычна абмеркавання з весны гэтага пытання, што ніколі Лукашенко не вызваліць іх адразу. Будзе па чайнай лыжкі вызваляць, за кожны скормлены вітамін будзе патрабаваць нейкіх паслугаў, но пакуль было першыя дзесяткі, першыя вызваленні, што амерыканцы просто нічога не давалі за это. Ну вот цяпер гэта была у нас палітыка Лукашэнкі нафтавы абмен на пацалункі, то цяпер вызваленне палітвязня в абмен на твіты Трампа. І вось першы реальны крок з боку Америки было это полузняццё, полусанкцыю з Белавія, которая практычна значэнне так мала мае, што она ж все равно праз Европу летаць не можа. Ну але калі там будуць чыніць амерыканскімі дэталямі этой беларускі самолёт, які прыналежаць Белаві, амерыканскія самолёты, то кому это будзе горш. То бок другі крок, конечно, это что-то будзе в накірунку амбасады. Но тут таксама хто з нас павінен, скажем, что тут такого кепского, калі амбасада, скажем, запрацуе больш? Можам пачнуць візы выдаваць беларусам, пачнуць там прыёмы рабіць, пісаць справаздачы в тым ліку пра палітвязняў. То бок таксама в гэтым я не бачу Канапацкая могла хадзіць на прыёмы. Ну да, в гэтым не бачу ніякага саступкі, скажем, з боку Вашингтона, калі запрацуе амбасада. Пакуль што там можа радыкальнай саступкай быць нешта пракалійнае, да? Не саступкай, а крокам у боку Менску. Но тут прывязана Літва. І ясна, што яна, калі ЗША скажуць, яна, можа быць, пайсці насустрач Вашингтону, але все-таки з іншого боку, она сябра Еўросвяза, который, можа сказаць, а это выбіваецца з агульнай нашай пазіцыі санкцыяў. Так што вось ці беларускі калі пойдзе праз Літву, это, будзе, напэўна, самая, скажем, вялікая саступка, якая можа быць у выніку гэтых палітвязняў. А роўнасці, не знаю, чым сутнасць то пытання, наколькі яны роўныя, я да таго, што ў прынцыпе вось атрымліваецца у гэтым працэсе вызвалення палітвязняў, Рэй вядзе Мінск.
ён свае умовы дае, то есть і спісы складае, і колькасць дае, і там вот мяне тут упрекают, что я отправляю тех, кому и так осталось посидеть немного. Кого отправляю, того и берут. Как бы такие подыходы. Ну пакуль так гэта кажа про тое, что ну скажем, ну сапраўды няма такога пакуль радыкальнага аслаблення пазіцыяў эканамічных і палітычных Лукашэнкі, каб ён пачынаў ісці на нейкія моцныя саступкі, нават на тыя, которые ён шоў 15-19 годах, калі ему просто надзвычай патрэбна была нейкае супрацоўніцтва з захадам, і ён пашоў на тады ж ён вызваляў не просто всіх, а нават, ну скажите, до одного, хто у вас лічыцца палітвязнем, всіх. Там да праваабаронцаў прыходзілі прадстаўнікі ўлады, полный дайце, самый паўнейшы спіс, каб ніводнага было папроку до нас. Вот так они вызвалялі тады в 15-м годзе. Таму што пачалі гэтую палітыку нармалізацыі. Зараз нет, мы яшчэ далёка не на гэтым этапе. Гэта, ну, не трэба ілюзію. Самае галоўнае, што рэпрэсіі ж працягваюцца, і была ўжо лічба, што за гэты час, калі там вызвалілі, умоўна скажем, там 70, то новымі прызналі 100 з нечым, 2 разы больш. І я бы, ну, не ведаю, як это можна сфармуляваць, не то што патрабаваў бы, но прасіл бы, но звяртаў бы увагу на тое, што амерыканская адміністрацыя, калі ідзе перамова з Трампам, павінна была б ставіць пытанне пра спыненне палітычных рэпрэсіяў як умову нейкіх далейшых больш глыбокіх ну саступак ці там абмена нейкімі саступкамі в рамках супрацоўніцтва, бо без гэтага ну сапраўды не то што не мае сэнс, тут нельга казаць не мае сэнс, мы маем справы з рэальнымі жыццямі людзей, вось, але ну без гэтага не мяняецца сама сутнасць. Я ўжо не кажу, то не можа змяніцца сутнасць гэтага рэжыму рэпрэсіўная, но вот хаця бы спыніць такія хвалю гэтых рэпрэсіяў, гэта рэжыму было бы безумоўна ну магчыма зрабіць, ён бы ад этого не стал хістацца, но яны пакуль это не робяць, і значыць, што яны адчуваюцца даволі моцнымі, што тут сказаць. Карацей кажучы, Лейба Бронштейн разбівае усе твае тэзісы і аналітычныя выкладкі. Датычна Белавія. Ну дык падумайце, куды трэба лётаць беларускім летакам? Ёсць толькі адзін вельмі патрэбны накірунак. Афрыка, піпец аналітыка. По поводу белкалія, калійных угнаенняў. Да і не трэба беларускаму калію ісці праз Літву. Яны зараз добра устроіліся. Вы не ведаеце канечнага пакупніка. Карацей кажучы, вот так вот. Нет, это ничем не соперечить моим словам, что Белавия не летая в Европу. Что значит только Африка? Ну вот что человек кажет, что Белавия хотела бы в житті летать только в Африку, больше никуда, ну акрамя ж неких... А вось гэтыя санкцыі амерыканскія, яны перашкаджалі лётаць у Афрыку? Да, нет, и акрамя ж, ну скажем, нейкага безумоўна военнага накірунка, які ёсць в Афрыцы, там і нейкі невядомы для публікі афіцыйна накірунак. Все-таки Белавія большасць сваіх грошай здабывала праз нармальную грамадзянскую авіяцыю, лётаючы в Европу. Ім это трэба, а не то, что там раз, может быть, в некалькі там тыдняў летае что-то секретное в Афрыку, боже мой. Добра, вот давай тады трэба у Европу, а адносіны з Европай такое адчуванне, што наадварот чым далей, тым больш напружвае Мінск таксама у тым ліку сваімі дзеяннямі. Вот пакуль шоў, прачытал адзін наш даволі вядомы там публіцыст і скажем ну эканаміст напісаў, што па яго звестках непацверджаных там лесень 10-11 ну кастрычніка відаць будзе адкрыта мяжа. Польская. Я прочитал, что увогуле вот это грузовые, ну в сенсе чыгуначные пераезды, пункты будут открытые завтра, 20-го. Ну вот бачите, нават и раней. Але это может быть. Так вот я до того. И китайский министр, и гэта можа быть, але что мы маем з іншага боку? Гэтыя для грузавыя і пасажырскія перавозкі можа быць і адкрыюць, але адносіны з Польшчай ніяк не паляпшаюцца. Чарговая істэрыя з нагоды 17 верасня, а зараз вось глядзім з нагоды гэтага шпіёнскага канфлікта, які прывёў да высылкі беларускіх дыпламатаў з Чэхіі, Малдовы
і Польшчы, здаецца, аднаго ці, ну, карацей кажучы, Чэхіі і Молдовы. Румынія там, здаецца, да, і Румыніі, да. Польша асобны трек. Да, там асобны трек. І вось зараз стала вядома, што нібыта ў адказ высылаюць з Беларусі чэшскага дыпламата. Прычым, калі там нейкі там супрацоўнік такі, ну, гэбіст, але на шараговай такой другаснай пасадзе, то тут яны высылаюць кіраўніка місіі чэшскай амбасады, часовага паверанага. Вот як вот это ўсё стасуецца з жаданнямі нейкі там наладзіць адносіны хаця б там на эканамічным узроўні. А хто казаў про такое жаданне? Ну, ты казаў, хочуць же яны лётаць у Европу, атрымліваць там гандаль з Европай. Вось такого жадання пакуль ніхто нават афіцыйна не заяўляе. Ну то, што шпіёнскі скандал, это натуральна в тым сэнсе, што ну асобу не ведаю, чаму так беларускі бок такую падабрал, але натуральна было, што ў адказ на высылку они кагосьці вышлюць з гэтага боку, маўляў, рашылі, можа быць, как это называецца, непрапорцыйны адказ, выслаць нават больш важного чалавека. Вось паколькі ну, у любой же амбасадзе ёсць супрацоўнік па бяспецы, вот, гэта в любой краіне, і звычайна высылаюць такіх. То бок, ну, але тут не могу сказаць, наколькі это падвышэнне ставак канфлікце, ці просто не знайшлі каго, рашылі гэтага, але сэнс тым, што, ну, сапраўды самае тут важнае, вот гэта все-таки пытанне мяжы, мне здаецца, і, ну, мне все-таки дам рызыкну прогноз, я думаю, до наступнага нашего эфира, паколькі ты мяне вельмі часто запрашаеш, ён справдзіцца, ха-ха-ха, уколол, то до наступного нашего эфира, мне здаецца, межа будзе адчынена. Ну да, я тебе больше скажу. Завтра не зови меня там в понедельник, позднее там, звычайно, праз месяц-два. Я тебе больше скажу. Можно сказать, тут новина с познакой «Маланка». Лейба Бронштейн піша: «Завтра ці сёння ноччу павітаеце па чобуту на польскай мяжы». Ну, я так думаю, что трэба нам... Слухай, КДБшники у тебя там слухают этот твой эфир вельмі активно, ці что? Так, ты зараз назвал Лейбу товарищем майором, да? Товарищ Троцкий, и он узначальвал Червоную армию, может быть, не той орган, але... Ну, то есть ты не раешь яшчэ накіроўваць сёння ўжо нашага корэспандэнта да польскай мяжы? Ну, даведаемся, дай Боже, все побежим, так сказать, але ну, опыт подказывае, что дай Боже, каб это была правда, но адкуль человек любы можа ведаць, гэта ну нейкія в СМИ уже было, ці нейкія люди стали писать, некаторые спасылались на форумы там, вось на форумы, ну, у кагосьці прамы выход на Трампа праз Кушнера, да. А у кагосьці вот можа выход на Сікорскага і Туска і каго, да, вось. Ну, карацей, я ж кажу, что я бы гэтаму не здзівіўся, паколькі, ну, какая тут комбинация шахматная, что, ну, товарищ І, мы сказали про яго, гэта міністр замежных справаў Китая, быў у Польшчы, і па-першае, яны не выдалі сумеснай прэс-канферэнцыі камуніке, то бок как бы не дамовіліся, можа быть, товарищ І хацел адразу ад Польшчы чагосьці дабіцца, вось, а потым уже, ну, польскі бок стал актыўна казаць, што нас кітайцы запэўнілі, што яны націснуць на Беларусь, каб вось стварыліся умовы, каб мы маглі адкрыць мяжу. А стварэнне умоваў гэта, да, канешне, міграцыйны крызіс, пачобут, дзве самыя важныя кропкі для того, каб Польша стварыла мяжу. Даволі адкрыта заяўляў калісьці, не помню, хто з польскіх палітыкаў, вызваляеце пачобут, адразу мы открываем один пагранпераход. Это было яшчэ там столькі месяцаў назад, да. Так что тут сувязь відавочная, і калі там товарищ І не заезжаючы ў Менск, але можа быть уже больш высокі товарищ Сі, кіраўнік Китая, позвонил Лукашенку, і китайцы ж вогуле яны мягкія, яны ж такое не могуць сказаць, зрабі тое, это ж не рускія. У іх такая все жыццё палітыка намёкамі, віцеяватымі фразамі, но я думаю, беларускі бок уже навучыўся разумець гэтыя намёкі, віцеяватыя фразы. Калі гэта было сказано, ну,
то что, так сказать, прапагандысцкая рытарычная істэрыка супраць Польшы на 17 верасня, гэта не адмяняе таго, што заўтра пасля этой істэрыкі можа быць вызвалены пачобут. Гэта адно іншым ім не перашкаджае, так сказать. Што-то казаць пра там паноў, якія прыгнеталі беларусаў до 39-го года, гэта яны могуць і на фоне, так сказать, нейкіх нармальных палітычных крокаў. Так што я бы не сказал, што это зусім ужо такая непрадпадобная версія. Я думаў, в прынцыпе, што вось пасля апошніх падзеяў заканчэння даволі спакойнага заканчэння захада, вучэнняў захад, на фоне того, что там прысутнічалі амерыканскія назіральнікі, што стала нечаканым в апошні момант адбылося, на фоне того, что, ну, зноў такі міністр кітайскі прыехаў, і мне здавалася, што вот ідзе все да адкрыцця мяжы, і значыць гэта пэўныя крокі будуць з боку Беларусі. Калі мігранцкі крызіс, ну, трэба трошки даўжэй рашаць, і Лукашенко яго закрываць не збіраецца. Недавно была статыстыка, што за гэтыя вось уже колькі месяцаў, 8, здаецца, гэтага года ў выніку мігрантаў спробаў незаконна перасячы мяжу Літвы, Латвіі, Эстоніі было больш, чым за весь мінулы год. Літвы, Латвіі, Польшы, што я сказал, Польшы. Але при этом в Польше менш, а больше они перенакрывались на Латвію. Там радыкальнае павелічэнне. Супраць Літвы не. Там вельмі мала. Вось, супраць Польшы прыблізна на тым жа ўзроўні. Так што, можа быць, ну, самі мігранты разумеюць, дзе цяжка, і ідуць туды в Латвію, где, можа быць, і Латвія менш падрыхтавана, і, можа, іх перанакіроўваюць. Так што і тут, ну, Лукашенко можа трошки аслабіць, але просто пра тое размовы, што вот ён уже аслабіў крызіс, яны не зусім на сённяшні момант адпавядаюць рэальнасці. Колькасць незаконных пераходаў большая, чым была год назад. Ну, давай на завершэнне, ўсё ж таки не можам абысці гэтую дату 19 выбачаюся. Мы толькі што перад Ахудовічам размаўлялі пра 17 больше верасня 19. Гэта наши сімвалы, якія сталі дзяржаўнымі, якія так, я не знаю, так Лукашенку нервавалі і шакавалі. Ўсё ж таки, якое значэнне тая падзея мела для... Я, як не гледзячы на мой малады ўзрост, я все-таки быў сведкам гэтых падзеяў. В 91 годзе я был парламенцкім корэспондэнтам, тады яшчэ где-то знамя юнасці, і, канешне, вот самыя гістарычныя моманты, это жнівень 91-го, там пасля паразы путча і прыняцця незалежнасці дэ-факта. І потым вось верасень 91-го, другая сесія ўжо, калі в тым ліку прымаліся вось гэтыя законы аб дзяржаўным гербе і дзяржаўным сцягу. І я памятаю сапраўды, якія былі ну просто на мяжы гэтай галасавання. Там нават 1 ці 2 разы, боюсь дакладна сказаць, не хапіла галасоў, і Шушкевіч: давайте, не зразумелі пра што, давайте перагаласуем. І літаральна это неабходная большасць, там трэба было 2/3 по нейкім прычыне, по нейкаму закону. І літаральна было набрана +1 ці +2 галасы. Вось. І я памятаю, як в калідорах гэтага Верховного Совета, ну, это вот на плошчы Незалежнасці, то, што дзе зараз урад знаходзіцца, там был Верховный Совет, в калідорах была расстаўленая, ну, экспазіцыя, якая апісвала гісторыю чырвона-белага сцяга і герба пагоня. І хадзілі дэпутаты, ну, апозіцыі дэмакратычныя, падводзілі дэпутатаў, асабліва ад ветэранскіх арганізацый. Там была такая кучка магутная, которые па льготах туды патрапілі. Вось. І тлумачыла ім, даказывала, вось, колькі гісторый было, калі ён быў створаны. Прыходзіў туды тады прэзідэнт Акадэміі навук, здаецца, Платонаў прозвішча было, таксама выступіў пра вось, ну, прытым выступіў з абгрунтаваннем навуковым, што вось інстытут, напэўна, гісторыі профільны даў вось такую, падрыхтаваў паперу пра то, што сапраўды гістарычны сімвал, асабліва пагоня, яна не выклікала, паколькі яна была і на абласных гербах, там і на гарадскіх гербах, больш выклікаў на белы сцяг, паколькі, ну,
прапаганда і тады працавала, пісала там пра калабарантаў, які выкарыстоўвалі. Ну а тады ж якая была атмасфера, все прымалі гэты, Расія свой, так сказать, триколор, Украіна свой гістарычны сцяг блакітна-жоўта-блакітны, вось, і Беларусь адна заставалася, хтосьці до путча, хтосьці пасля путча прынял гэтыя сцягі ў якасці нацыянальных сцягоў, дзяржаўных сцягоў гэтых саюзных рэспублік тады яшчэ. Вось. І тут это я все узнёсла рассказываю, але я хочу сказаць і такую, можа, лыжку дзёгцю, да, свае развагі, бо цяпер уже думаючы вот часам наш з вами, так сказать, коллега и такі, ну, летописец адраджэння Сергей Наумчык, ён, калі описывае там нейкія падзеі, ён кажа, вот там гераічны выступ там депутату оппозиции, там чысцей пра Пазняка кажа, там в жніўні, напрыклад, памянял сітуацыю і гэтак далей. Я тут, на жаль, настроены больш, ну, скажем, аб'ектыўна. Рэч у тым, што калі штосьці трэба было, ну, большасці тады номенклатуры в дадзеным выпадку, большасці той пракамуністычнай, которая уже не станілася камуністычнай, но была такой номенклатурнай, то яны гэта прымалі, і гэта магло ісці разам з тым, што хацеў БНФ, хацелі дэмакратычныя сілы. Вось як у жніўні, я думаю, незалежна ад таго, які прамовы не гаварыў Пазняк, яны прынялі незалежнасць, паколькі гэта і за это Кебіч выступіў, тагачасны прэм'ер-міністр, і ім это трэба было. Па-першае, аддзеліцца ад страшнага Ельцына, ад Расіі, па-другое, ну, кіраваць сваёй маёмасцю, самім вырашаць, і гэта, ну, ўжо такія прасавецкія іхнія нейкія, ну, умоўна скажем, стэеатыпы, яны саступалі канкрэтным тут практычным і маёмасным патрабаванням. І вось у гэтым сэнсе, чаму яны саступілі прасцягу? Па-першае, ну, это сапраўды было эмацыйна, это была такая сітуацыя ў грамадстве, і так добра выступалі все дэпутаты, дэмакратычныя і канкрэтна ад БНФ, все тлумачылі, был эмацыйны нейкі, а па-другое, но все-таки і з пункту гледжання вот практычнасці яны вырашылі, слухайце, аддадзім мы гэтым нацыяналам і сцяг, і герб, вось, абы не будзем аддаваць уладу. Вот ім мы дадзім адукацыю, аддадзім ім культуру, абы не аддаваць уладу. І гэта іх лінія, вот пра што я кажу, чаму яны, калі трэба, слухалі, калі трэба, ігнаравалі, адразу праявілась тады ўжо, калі БНФ паставіў пытанне пра рэферэндум в 92 годзе, каб змяніць Верховны Савет, каб новыя выбары адбыліся, новая краіна, каб новыя выбары. І яны ўпёрлись, і яны пахавалі рэферэндум, паколькі это ўжо было пытанне ўлады. І як бы прыгожа не гаварыў Пазняк, Навумчык, хто там не выступаў, Заблоцкі там, ці Садовскі, ці Герменчук, все вельмі прыгожа гаварылі, сцена. В 92-м яны ўпёрлись, пытанне рэферэндума, пытанне новай улады, новых выбараў у новы Верховны Савет, і ніякія аргументы іх не пераканалі. А тут чаму іх пераканалі аргументы пра сцяг? Не таму, што яны раптам сталі такімі прабеларускімі патронамі. Хтосьці сапраўды, ну, адчуў новыя веды, адчуў новае і душэўна да гэтага пайшоў. А іншыя просто, слухайце, хай этот БНФ бере себе сцяг, бере себе герб, абы нам не перашкаджаў далей кіраваць. Ну, вось так склаліся, супалі інтарэсы, супадзенне інтарэсаў адбылося, і дзякуючы якім займела. Но потым, на жаль, ну, в гісторыі ўжо засталося 4 гады дзяржаўны сцяг ён быў. Но тым не менш, на жаль, быў абраны Лукашенко са сваёй ментальнасцю савецкага ідэолага, чалавека, які какую страну развалілі. І гэта скончылася тым, што ізноўку вернулі вось гэты апгрэйджаны сцяг БССР. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў чарговы прызёр і пераможца конкурса «Вольнае слово», палітычны аналітык Віталь Цыганкоў. Слухайце, глядзіце, чытайце яго і не забывайце падпісвацца на YouTube канал Еўрарады. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве. Дзякуй.